Уздыхаць па старых рэчах і вяртацца да старога ўкладу жыцця не варта, але ведаць, як жылі нашы дзяды, прадзеды, трэба. Добрый дзень, паважаныя госці! Сёння вас да сябе запрашае беларуская сялянская хата, дзе кожная рэч мае сваю гісторыю і захоўвае цяпло рук нашых продкаў. І сёння мы пазнаёмся з 3 прычынамі, чаму варта зазірнуць менавіта ў наш музейны пакой. Першая прычына – гэта пагружэнне ў аўтэнтычную атмасферу і эфект машыны часу. Музейны пакой – гэта не проста збор экспанатаў, а адноўлены свет нашых продкаў. Тут вы зможаце перанесціся на 100-200 гадоў таму і адчуць утульнасць сапраўднага беларускага жылля, пах дрэва і травы, цеплыня печы, хай і сімвалічная, чырвоны кут з абразамі, саматканыя абрусы. Усё гэта дазваляе нам літаральна дакрануцца да гісторыі, якую немагчыма перадаць праз старонкі падручніка. Другая прычына – гэта зразуменне нацыянальнага коду і душы народа. Наведванне такой хаткі дапамагае зразумець менталітэт беларусаў. Кожная дэталь інтэр'еру тлумачыць традыцыі гасціннасці, павагі да старэйшых і любові да роднага парога. Гэта і месца, дзе ажываюць легенды, казкі, абрады. Наведванне такога месца дапамагае адчуць сувязь пакаленняў і зразумець, што менавіта на гэтым фундаменце будуецца сучасная культура Беларусі. У нашым музейным пакоі можна ўбачыць сапраўдныя прадметы, шэдэўры ручной працы, саматканыя посцілкі, вышываныя ручнікі, гліняныя гладышы і гаршкі, драўляныя рэчы, лапці і іншыя прадметы, якімі карысталіся раней. Да вясковай печы хочацца дакрануцца рукой. Здаецца, што яна яшчэ дыхае цяплом, толькі-толькі пачаставаўшы сваіх гасцей пірашчакай, смачнымі блінамі, дранікамі. Маляўнічы куфа разаслаў вясёлкавыя ручнікі, коўдры, абрусы, сурвэткі, а б калядным свяце мроіць ступа з таўкачамі. Ці ж не цікава даведацца, з чаго зроблены гэтыя лапці і што гэта за кола стаіць, ці сапраўды з яго дапамогай рабілі ніткі. Тут, у нашым музейным пакоі, вы можаце не толькі пачуць цікавую гісторыю, але і ўбачыць работы ўмельцаў. І гэта трэцяя прычына, чаму варта зазірнуць у наш музейны пакой «Беларуская хатка». Наш музейны пакой – гэта сувязь пакаленняў. Мы спадзяемся, што гэта падарожжа ў мінулае дапаможа вам лепш зразумець і палюбіць беларускую культуру. Дзякуй за ўвагу!